аўторак 20 чэрвеня. На Белсаце кароткі выпуск навінаў. У студыі працуе Александр Баразенка. Вітаю. Лукашенко заклапочаны суверэнітэтам. Што праўда, турбуе яго не поўная залежнасць Беларусі ад Расіі, а суверэнітэт краінаў Еўропы. Падчас паседжання міністраў замежных справаў краінаў АДКБ ў Менску самаавешаны кіраўнік Беларусі абвінаваць у ЗША ў расколе Еўропы. Лукашэнка заявіў, што прынцыповая адмова краінаў еўразвязу ад расійскіх энерганосьбітаў прывядзе да краху ЕЗ. Пры гэтым у размяшэнні расійскага войска і ядравай зброі на тэрыторыі нашай краіны ён пагрозу суверэнітэту чамусьці не бачыць. Нахілілі ў патрэбнае месца шыла ўставілі, засталося зусім няшмат, каб яны паваліліся і валяліся на зямлі, і яны яшчэ папракаюць кагосьці стратаю суверэнітэту. Якога суверэнітэту? 7 гадоў калоніі прысудзілі праваабаронцы Насці Лойцы. Такі вырак агучыла гэтак званая суддзя Алена Шылько. Заснавальніцу праваабарончай арганізацыі «Human Constant» Насту Лойку вінавацілі ў распальванні варожасці за даклад аб пераследзе анархістаў і левых актывістаў у Беларусі ў 2017-18 годах. Працэс праходзіў у будынку Менскага гарадскога суда. Усе паседжанні, акрамя сённяшняга абвяшчэння прысуду, былі закрытымі. Дзяржабвінаваўцай была Вольга Дзіндзілевіч. Рэкордную партыю беларускіх кантрабандных цыгарэтаў спынілі літоўскія мытнікі. 8 чэрвеня ў памежным пункце Лаворышкі затрымалі і адправілі на рэнтген фуру грамадзяніна Беларусі, які паводле дакументаў вёз у Літву 20 тонаў будматэрыялаў. Надгляд выявіў вялікую колькасць кантрабандных цыгарэтаў. З таго часу літоўская мытня займалася падлікам і ацэнкаю грузу. Усяго налічылі амаль 945 тысячаў пачак цыгарэтаў, агульным коштам 3 мільёны 850 тысячаў еўраў. Гэта з адрывам самая буйная і дарагая партыя кантрабанды беларускіх тытунёвых вырабаў. У Магілёўскім раёне падчас руху загарэўся легкавы аўтамабіль. Здарэнне адбылося сёння раніцу на 12-м кіламетры Чавускай шашы. Аўтамабіль «Рено» меў газавае абсталяванне, а ў багажніку была каністра бензіну. 59-гадовы кіроўца легкавіка з апёкамі дастаўлены ў больніцу. Расія гэтай раніцай атакавала Украіну дронамі і ракетамі. Па ўсёй краіне гучала маштабная паветраная трывога, якая доўжылася больш за 3 гадзіны. Як паведамляе ўкраінскі генштаб, збіць удалося 32 з 35 іранскіх дронаў камікадзе «Шагэт». Кіраўнік Львоўскай абласной адміністрацыі паведаміў, што ў Львове іранскі беспілотнік трапіў у аб'ект крытычна важнай інфраструктуры, а пацярпелых не паведамляецца. Апроч таго, 7 ракетаў сістэмаў С-300 былі выпушчаныя па горадзе Запарожжа. Кіраўнік адміністрацыі Запарожскай вобласці Юрый Малашка паведаміў, што ўдары прыйшліся па, цытата, «сельскагаспадарчай і фермерскай гаспадарцы», а таксама папулярным месцы адпачынку. Паводле папярэдніх звестак, пацярпелых таксама няма. Алексей Навальны абвясціў пра пачатак выбарчай кампаніі супраць вайны і Пуціна. Гэта адбылося падчас суда над палітыкам у справе аб экстрэмізме. Путін баіцца любога слова праўды, ненавідзіць рэплікі, якія ператвараюцца ў інтэрнэт-мемы, шалее ад апошніх словаў, якія атрымліваюць мільённыя аўдыторыі. Па сутнасці, задача ўмацавання і падаўжэння пуцінскай улады развязваецца праз затыканне ратоў тым, хто адважваецца гаварыць праўду. Навальны адзначыў, што ягоная каманда паспрабуе змяніць перакананні расейцаў, якія падтрымліваюць уварванне ва ўкраіну. Пры гэтым ён падкрэсліў, што кампанія будзе доўгай і ўпартай. Інфармацыя пра старт з'явілася і на сайце Алексея Навальнага. Ён назваў кампанію агітацыйнай машынай праўды. Каманда Навальнага будзе праводзіць тэлефонныя пытанні, кантактаваць з расейцамі ў месенджерах і, цытую, у падкантрольных крамлю садсетках. На сайце апазіцыйнага палітыка таксама прыводзіцца статыстыка, згодна з якою у кожнага пятага расейца ёсць родныя ці знаёмыя, якія загінулі на вайне ва ўкраіне. На думку Навальнага, гэтыя людзі могуць быць патэнцыйнымі антываеннымі актывістамі. Швеция не выключая нападу с боку России, заявили у специальном комитете обороны у шведском парламенте. У докладе комитету означается, что напад российского войска на Украину может иметь протяг у агрессии супрать инших краинов и навод привести до уживания ядровой зброи и иншей зброи массового поражения. Шведские политики зазначают, что Россия снизила порог уживания войсковой силы и демонструя высокую схильность до рызыков. Тому шведская политика у галине обороны и безпеки повинна быть готовая до долготерминовой погрозы, якую Россия уявляет для Европы и усяго свету у целым.
Раз на год и палка страляя. А сборная Беларуси по футболе перемагая еще радей. Национальная команда спынила протяглую серию без перемог у официйных матчах. У матча кваліфікацыі да футбольнага еўра беларусы ў угорскім Будапэшце, дзякуючы стрэлам Уладзіслава Марозава і Макса Эбонга, перамаглі зборную Косава з лікам 2-1. Да гэтага нацыянальная каманда не ведала перамог у 16 матчах з сакавіка 2021 года. І гэта ўсе навіны ў кароткім выданні. Захвочу вас ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем. Поўная інфармацыйная карціна дня, як заўсёды, у вечаровым эфіры «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».